ёсць магчымасць завяршыць гэты гештальт, тым больш, што практычна разышоўся наклад папяровай кнігі, засталося літаральна некалькі асобнікаў. Ну, але гэта не азначае, што кніга не будзе даступная пасля гэтай прэзентацыі. Калі разыдуцца усе папяровыя асобнікі, то проста мы тады выкладзем кнігу ў агульны доступ, электронны варыянт яе. Сёння так склалася, што у нас з 4 меркаваных удзельнікаў і ў сувязі з каранавірусам, і ў сувязі з нейкімі іншымі сітуацыямі засталося 2. Ігор Бабкоў, філосаф, выкладчык, паэт, вандроўнік. І я, Тацяна Недбай, перакладала гэтую кнігу. Будзем размаўляць пра канцэпцыю посткаланіяльнага падыхода да расійскай літаратуры. Ну і, напэўна, наогул шырэй пра посткаланіяльную тэорыю. То, можа быць, Ігор, я тады перадаю табе слова. У нас будзе такая сама мадэрацыя, а вы, безумоўна, заахвочваецеся да задавання пытанняў. Так, працуе мікрафончык. Вельмі прыемна бачыць вжывую заблукалых сюды наведвальнікаў і удзельнікаў нашай сённяшняй размовы. Ну і адразу крышачку дакладню Тацяну, што 4 удзельнікі нашай дыскусіі як былі, так і засталіся. Адзінае, што вжывую разам з вамі прысутнічаюць 2 з іх. Валентина Кудовіч уважліва сочыць за нашай дыскусіяй, рэдактар кнігі са свайго пакойчыка на вуліцы Янкі Маўра і гатовы ўключыцца і сказаць свае меркаванне, свае некалькі словаў па тэлефоне, па гучнай сувязі, калі ў нас атрымаецца, бо это самае простае і камфортнае для яго магчымасць саўдзелу. І Алексей Ластоўскі, крытык Эвы Томпсон і яшчэ больш вандроўнік, чым я. Ён няспынна вандруе і паабяцаў, што таксама ў сваіх вандроўках сочыць за ўсім, што тут адбываецца, і па магчымасці включыцца в якой форме, в якіх тэхнічных спосабах мы не пэўныя. Ну і цяпер, калі перайсці да самой падзеі. Кніга Эвы Томпсон «Песняры імперіі. Расійская літаратура і каланіялізм». Калі ёсць нейкая кніга, якая, можа быць, найбольш патрапляе в фармат фестываля інтэлектуальнай літаратуры «Прадмова», то гэта, канешне, кніга Эвы Томпсон. І яна складаецца з парадоксаў. То есть это такі борхесаўскі падарунак беларускаму народу. Сама Эва Томпсон, ну вот я паспрабую пералічыць гэтыя парадоксы, сама Эва Томпсон амерыканскі прафесар, але пры гэтым полька. Кніга напісаная пра расійскую літаратуру. Полька, якая нарадзілася пад Коўнам. Полька з тутэйшых мясцінаў, то есть в пэўным сэнсе мы можам лічыць яе нашай суайчынніцай. Як там назовем яе там, можам ліцвінкай назваць, калі яна... Крэсы заходні, я б сказала так. На заходніх крэсах, да? Амерыканскі прафесар польска-беларуска-ліцвінскага паходжання, які піша кнігу пра расійскі імперыялізм і рускую літаратуру. Это першы парадокс. Другі парадокс, расійскія інтэлектуалы, літаратуразнаўцы, яны вельмі уважліва сочаць за ўсім, што выдаецца на заходніх мовах пра Расію і вялікую рускую культуру, і звычайна адразу на цягам года другога перакладаюць усё гэта на расійскую мову, ну і гавораць, бачыце, якія мы папулярныя, як пра нас все пішуць. Гэтая кніга ніколі не будзе перакладзена на расійскую мову. Адзіны фрагмент перакладу, які з'явіўся, зроблены Тацянай Недбай для часопіса «Топас», які выходзіць у Вільні. І вялікая руская культура нам за гэта не падзякавала. Я быў галоўным рэдактарам, мы надрукавалі, ніхто не адгукнуўся. То есть гэта кніга, якая
не надта прыемная для расійскай культуры, не надта прыемная для расійскіх інтэлектуалаў. Это другі парадокс. Трэці парадокс можа быць гэта тое, што гэтая кніга перакладзеная на беларускую мову, і, можа быць, мы будзем тут як бы перадаваць адзін аднаму эстафету, расказваючы вот як бы пра саму кнігу, як пра інтэлектуальную прыгоду. Вот як адбылося, як паўстала сама ідэя, і прычым гэтая кніга перакладзеная на беларускую мову з удзелам самой аўтаркі. Аўтарка не проста там праз нейкія там агенцыі па правах ласкава дазволіла як бы перакласці. Яна была страшна зацікаўленая, яна ў пэўным сэнсе спансаравала як бы гэта все. Ну і вот як гэта все адбывалася, раскажа Тацяна. Но я спачатку хацела паднесціся да тваёй рэплікі пра тое, што на захадзе уважліва сочаць. Тут таксама праблема такая, што ў Расіі уважліва сочаць так, што з'яўляецца на захадзе, і аўтарка пісала пра нейкія вялізныя проста масы хэйту, якія выліваюцца на яе ў сувязі з гэтай кнігай і ў сувязі з яе іншымі выказваннямі. Гэты хэйт гэта такая форма непрыняцця расійскімі інтэлектуаламі, канешне, і гэтай канцэпцыі, і ўвогуле ўсякай магчымасці паглядзець на Расію, на расійскую гісторыю, на гістарыяграфію, на літаратуру, на корпус тэкстаў з посткаланіяльнай перспектывы. Ідэя перакласці гэтую кнігу з'явілася яшчэ ў 2007 годзе, а ўвогуле я павінна сказаць, што сама кніга напісаная па-ангельску арыгінал, і выдавалася яна, здаецца, ў 2001 годзе. Вот ужо 20 год фактычна англійскаму выданню. На польскую мову кніга пераклалася недзе ў пачатку 2000-х, перакладзеная таксама на украінскую. Ну, вось ёсць беларускі перакладу на рускую мову сапраўды няма, акрамя гэтай адной часткі. Пры гэтым я адразу скажу, што аўтарка вельмі зацікаўленая ў тым, каб з'явіўся пераклад на расійскую мову, але ёсць перадусім, канешне, для аўдыторыі Расіі, таму тут выдаць яе ў нейкім з беларускіх выдавецтваў не зусім варыянт, то бок хацелася, каб гэта было расійскае выдавецтва, а такіх ахвотных не знаходзіцца ў Расіі выдаць кнігу такую. Ідэя перакласці прыйшла яшчэ ў 2007 годзе. Я тады была студэнткай, і акурат Ігар выкладаў курс у ІГУ, і дзякуючы гэтаму курсу была магчымасць пазнаёміцца з кнігай. А паколькі гэта быў час такіх авантураў, то адразу па знаёмстве з гэтай кнігай мне захацелася напісаць аўтарцы. Я проста выгугліла яшчэ яе імя, і вельмі лёгка ў інтэрнэце знайшоўся электронны адрас, напісала ёй, і яна вельмі хутка адгукнулася. Я напісала нават не з прапановай перакладу, а з думкай, з такім месаджам, што варта было б гэтую кнігу перакласці. На што яна вельмі ахвотна адгукнулася і сказала, так калі вы гэтым зоймецеся, то я там дапамагу і з аўтарскімі правамі, і з выданнем, і, карацей кажучы, аўтарка вельмі заангажавалася ў гэтую ідэю, вельмі імпэтна да яе паставілася, і пасля ў час працы над перакладам прымала вельмі актыўны ўдзел у дафармулёўках нейкіх фрагментаў, у карэкціроўцы гэтых фрагментаў. Ну і вось, можа быць, тады гэта, ў прынцыпе, гісторыя перакладу на гэтым заканчваецца. Кніга гэтая выйшла, калі я не памыляюся, ў 2008 годзе. Ну, але вось у 2009 годзе яна выйшла. Маем магчымасць прэзентаваць яе толькі цяпер. Але мне здаецца, што той кантэкст, які мы маем сёння, ён, канешне, і робіць яе і найбольш актуальнай яшчэ ў параўнанні з 2009 годам. Можа быць, гэта яна і дачакалася свайго часу, я так сказала. Ну, і вось тут мы падыходзім да чарговага парадокса, да пытання, а што ж такога напісала ў сваёй кнізе як бы Эва Томпсон, што яе так люта ненавідзяць расійскія інтэлектуалы, так асцярожна да яе падыходзяць самі палякі, правду кажучы, да, як бы, але тым не менш украінцы і беларусы
з радасцю пераклалі яе кнігу на свае мовы, што редка вот здараецца так вот синхронна. Яна зрабіла вельмі простую рэч. Яна всяго толькі прыклала да расійскай культуры, да расійскай літаратуры, да вялікай расійскай літаратуры посткаланіальную тэорію, якая на той час на Захадзе была не проста мейнстрімам, а ну, вот, як бы, на самом топе як бы, самай моднай тэарэтычнай інавацыяй вот, так званай новай гуманістыкі, якая включала в сябе акрамя посткаланіальнай тэорыі, яшчэ там гендерную тэорію, там, ну, вот всякая крытычная тэорія, вот все тыя новыя гуманітарныя, скажем, ну, не назовеш іх навукамі, хутчэй гэта вот кірункі, дысцыпліны, якія в заходняй акадэміі ну, просто як бы вот займалі все большую і большую прастору і ну, сапраўды там і збіралі і грошы, і праграмы, і канферэнцыі. Вот. І тады паўстае пытанне, а што ж такое як бы гэтая самая посткаланіальная тэорія і чаму прыкладанне яе да новага аб'екта, ну, што мусіць выклікаць захапленне, выклікала не захапленне, а вот як бы такую хвалю абурэння хутчэй. Вось. Я не буду тут доўга, это не жанр акадэмічнай лекцыі, можна было бы расказваць там, пачынаючы ад Франца Фенана, там як бы ад Эдварда Саіда з арыенталізмам. То есть, ну, я гэта все прапушчу, гэта все ёсць в Вікіпедыі ці там в інтэрнэце ці в лекцыях. Як бы посткаланіальная тэорія в пэўным сэнсе з'явілася такім інтэлектуальным адказам не заходняй перыферыі, то есть як бы света, які знаходзяць сябе як бы па-за цэнтрамі сілы, улады, па-за умоўным Парижам, умоўна кажучы, адказам, ну, як бы і спробай, ну, вот як бы прадумаць сябе не перыферыйна, да, то есть не правінцыйна. То есть посткаланіальная тэорія – гэта спроба правінцыі перестаць быць правінцыяй. Дзеля таго, каб перастаць быць правінцыяй, а мы ўвесь час знаходзім сябе ну, вот, правінцыяй ў дачыненні да нейкага цэнтра. Да? То есть вот мы гаворым, што вот, там беларуская культура еўрапейская, но і нам доўга цягнуцца трэба вот, да гэтай нашай як бы еўрапейскай да еўрапейскага цэнтра, да еўрапейскіх узораў. Можа быць, там праз 3 пакаленні мы нарэшце там як бы вот всю гэтую глебу. Вот як бы гэта такая эвалюцыя даганяючай мадэрнізацыі інтэлектуальнай, якая у дачыненні да якой посткаланіальная тэорія выступіла проста такім рэвалюцыйным крокам. То есть як бы посткаланіальная тэорія гэта спроба, ну вот як в дзен-буддізме ёсць як бы такое раптоўнае прасвятленне і ёсць там эвалюцыя. Так посткаланіальная тэорія гэта вот спроба перакуліць все каланіальныя пазіцыі, пазіцыі цэнтра і перыферыі і дэканструяваць як бы ну вот тое, што яны назвалі кодамі ўлады. То есть оказывается, что улада, вот гэты цэнтр нас няспынна правінцыялізуе. Як бы насамрэч вот в анталагічным такім вялікім касмічным сэнсе цэнтр паўсюль. Няма ніякай забароны на тое, каб мы вот як бы пачалі думаць. Ёсць нейкія скілы, да, як бы ёсць нейкія канцэпты, паняткі, якія мы вывучаем, як бы, ну і гэта досыць простыя рэчы. Все мы думаем па-старагрэцку, да? Але як бы пасля гэтага мы скокваем вот як бы у саміх сябе і вот посткаланіальная тэорія гэта спроба дэканструкцыі вот гэтых імперскіх практыкаў заняволення нас саміх. Да? І яно паўстала, канешне, в кантэксце, ну вот вялікі каланіяльны праект Европы, гэта 19 стагоддзя, гэта там як бы усход так званы, да? Брытанская каланізацыя Індыі, спроба каланізацыі далёкага ўсхода, там як бы Японія і Кітай, якія супраціўляюцца. Вось. І, адпаведна, на Захадзе посткаланіальная тэорія – гэта выхадцы з былых каланіяльных краінаў, індусы, афрыканцы, скажем, арабы, якія робяцца прафесарамі заходніх універсітэтаў.
становяцца там нью-йорксамі, там як бы, ну, вот, і гэтак далей, як Саід, і якія пачынаюць як бы, вот на гэтым памежжы вот, задаваць пытанне пра тое, як можна перастаць быць правінцыяй. Да. Вот это вот посткаланіяльная тэорія. Потым раптам аказалася, што гэтая каланізацыя, гэта праблема не толькі там захада і не захада, не толькі праблема Европы і Афрыкі, альбо Брытаніі і Індыі, але, напрыклад, ёсць такая рэч, як унутраная каланізацыя і ўнутраны каланіялізм. Напрыклад, Ірландыя і Шатландыя, ну, асабліва Ірландыя. Ведь ірландцы – гэта не індусы і не афрыканцы. Гэта такія ж самыя белыя еўрапейцы, як і брытанцы. Но калі мы глядзім на вот практыкі канструявання вобразу там Ірландыі, ірландскай культуры, мы бачым, што гэта як бы, ну, абсалютна ідэнтычныя схемы, ну, вот, скажем, з тымі схемамі, якія скарыстоўваліся в дачыненні да індусаў і афрыканцаў. І вот глядзіце, все гэта становіцца мейнстрімам. Прафесура посткаланіяльных даследаванняў – гэта акадэмічныя зоркі, якія вандруюць з канферэнцыі на канферэнцыю, якіх запрашаюць там Хомі Бхабха, нават як бы кансультант там сусветнага форума в Давосе, там як бы розныя банкі, там як бы Гаятри Співак вандруе. То есть это як бы цэлы пласт такой як бы вельмі прэстыжнай культуры. І тут з'яўляецца Эва Томпсон, амерыканскі прафесар польска-беларуска-літвінскага паходжання, якая гаворыць: слухайце, а давайте паспрабуем зрабіць тую ж самую інтэлектуальную работу в дачыненні да расійскай імперіі. Ведь Российская империя, выступая таким самым колонизатором, ну, может быть, не таким самым в дачыненні там да беларусаў, украінцаў, там літоўцаў, палякаў, як брытанцы да індусаў, але дакладна так, як брытанцы да ірландцаў. То есть як бы мы ёсць аб'ектамі вот гэтага нутранога каланіялізма. І вот эта другая теза Эвы Томпсон и это значит, что в самой великой российской культуре, в российской литературе мусить быть зашифрованы гэтыя самые коды прыгнёта. Вот яны, як бы, ну, умовно кажучы, не хочу крыўдзіць нікога, но вот там раздзьмуваюць шокі цэлае стагоддзе, расказваючы сабе і свету: ах, там як бы Ахматова, ах, там як бы Булгаков, ах, великий Пушкин, там як бы, ах, ну вот и все такое. И калі брать само по себе, то это прекрасно. Ну, то есть не в дачыненні да рэшты свету. Но вот далей адбываецца нейкі дзіўны фінт. Далей вот з гэтымі ах Ахматова, ах Булгаков, ах Бродскі, там як бы, ах Пушкин, Лермонтов, Достоевский, Толстой, адбываецца штосьці такое, што яны становяцца інструментам таго, што Эва Томпсон назвала imperial knowledge, імперскай ведай. Да? То есть вот яны навязываюцца рэшце свету в якасці універсальнага культурнага прадукта. Іх коды культурныя зноў жа такі навязываюцца як агульначалавечыя, як бы універсальныя коды. І далей все астатнія раптоўна аказваюцца ў дачыненні да гэтай вялікай рускай літаратуры і вялікай рускай культуры вот в пазіцыі такіх як бы дурненькіх маргіналаў, якім наканавана толькі вот як бы вот такія узкалобыя нацыяналісты. Вот это вот папулярны такі выраз 90-х. Колькі, скажем, вот мне прыйшлося выступаць аб'ектам вот такой, скажем, ну хейтинга такого колониального. Ах, ты говоришь там по-белоруску, ах, ты там как бы то-то, то-то, то-то. Напевно, ты узколобый националист. И ты как бы оправдываешься, ты говоришь, рассказываешь, что да не, я там писал диплом по Гайдегеру, а вогуле я буддист, а вогуле там как бы, ну, мои улюбленные авторы это старокитайские, да? Вот глядите, якая как бы штучка отбывается. Як бы ты себе не представлял, як бы ты не вандравал по свете, хтосьці з тобой робіць вот гэтую работу колонизации имперской подмены,
в выніку якой ты все адно оказываешься лакальным узкалобым нацыяналістам, які хавае за сваімі як бы вот несчастнымі там гайдагерамі і кітайцамі, ну вот гэтыя вот такія вот звярыныя нейкія як бы рэчы. Я, конечно, утрирую, просто каб вас справакаваць як бы на нейкае такое заангажаванне. І вот Ева Томпсон, што яна робіць? Яна бярэ такі як бы вялікі, ну, як бы камень, да, ці як бы вельмі жорсткая кніжка інтэлектуальна. І яна пачынае дэшыфроўваць і як бы дэканструяваць. Яна гаворыць, што гэта вот як бы Лев Миколаевич вамі б'юць як бы несчастных беларусаў і украінцаў па лобе, як бы і вамі Фёдор Михайлович, і, ну і гэтак далей, гэтак далей. Это завязка, і я перадаю слово Тацяне, вот, якія ў яе былі ўражанні, якія водгукі і якая крытыка, таму што ясна, што такая работа зробленая, яна не магла як бы не застацца незаўважанай. Вот, ну, мусіла быць там ацэнка, незгода, і гэтая незгода была, калі ласка. Так, дзякуй, вялікі Ігор. Я раскажу, можа быць, так спынюся на некалькіх фрагментах. Спачатку коротка, пра што, уласна кажучы, кніга. Гэта аналіз імперскага дыскурса Расіі з перспектывы посткаланіяльнай тэорыі. Аўтарка аналізуе расійскі нацыяналізм, размяжоўвае, паказвае спецыфіку заходняга і ўсходняга нацыяналізмаў і адрозненне іх агульную прыроду, прасочвае зараджэнне і станаўленне імперыі ў расійскай гістарыяграфіі 18 стагоддзя і літаратуры 19-20 стагоддзя, а таксама аналізуе савецкае літаратуразнаўства, прэсу і звяртае ўвагу на постсавецкую гістарыяграфію і літаратуру. Ну і ў прынцыпе сама аўтарка кажа, што гэта першае даследаванне расійскага дыскурса, якое не залежыць ад расійскіх самаінтэрпрэтацый. І вось гэта ключавы падыход, пра які казаў ужо таксама Ігор, гэта спроба паглядзець на корпус тэкстаў звонку без навязанага погляду самім суб'ектам, які хацеў бы, каб быў прыняты іншы погляд на гэтыя рэчы. Я, можа быць, раскажу таксама пра раздзелы, якія ёсць. Кніга сама пачынаецца з уводзінаў дастаткова такіх аб'ёмных, грунтоўных, якія прысвячаюцца нацыяналізму, каланіялізму і ідэнтычнасці, дзе яна таксама расказвае, што такое посткаланіяльная тэорыя, якія ёсць там асноўныя вехі, расказвае гісторыю праблемы, расказвае пра гэтую оптыку, якую пасля прымяняе да корпуса расійскіх тэкстаў. Пасля цэлы раздзел прысвячае самой праблеме і абгрунтоўвае прымяненне гэтай оптыкі да корпуса тэкстаў расійскіх. І на гэтым я таксама спынюся больш падрабязна, але пакуль яшчэ назаву іншыя раздзелы. Яна падрабязна разглядае вайну і мір як кшталтаванне новага падставовага міфа расійскай нацыянальнай свядомасці. А перад гэтым, прабачце, разбірае нараджэнне імперыі менавіта на корпусе гістарыяграфічных тэкстаў. І тут звяртаю ўвагу на наратыў Каўказа і на рытарычнае засваенне Польшчы. Зразумела, што гэта вельмі блізкая для Томпсон тэма. Далей вайна і мір як кшталтаванне падставовага міфа. Наратыў сярэдняй Азіі ў расійскай літаратуры разбірае. І сярод іншага звяртае, дарэчы, увагу на Александра Солжаніцына. Далей яна разглядае цягу да імперыі ў познесавецкі перыяд, і тут звяртае ўвагу на Распуціна, на Рыбакова. Навука і імперыя, адзін з раздзелаў, і тут разглядае імперскую ідэалогію ў савецкім літаратуразнаўстве і звяртае ўвагу на Віктара Шклоўскага і Дзмітрая Ліхачова. І пераходзіць да заключнага раздзела дэканструкцыі імперыі Людміла Петрушэўская. Для Томпсон увасабляе тэксты Людмілы Петрушэўскай, увасабляюць дэканструкцыю імперыі. То бок вы можаце проста паглядзець на гэтыя імёны. І тут вельмі важная рэч, што Томпсон, безумоўна, не абясцэньвае, не зневажае даробак гэтых людзей, не кажа пра тое, што гэтыя тэксты не вартыя альбо пазбаўленыя каштоўнасці. Безумоўна, яна кажа, але менавіта таму, што гэта все вельмі таленавітыя тэксты па сваёй прыродзе. Яны былі пазбаўленыя крытычнага погляду менавіта такога, спробы дэканструкцыі, іх спробы
знайсці ў іх каланіяльнай практыкі. Ну і зараз я, напэўна, тады раскажу пра тут сапраўды яшчэ вельмі класная штука, я вельмі раю паглядзець тэрміналогію, якую яна вельмі падрабязна распісвае ўсе гэтыя тэрміны, якія пасля прымяняе дастасоўвае да расійскай рэчаіснасці. Ну і сярод іншага Томпсон кажа пра тое, што расійскі каланіялізм доўга не заўважаўся, таму што па-першае, адсутнічала інтэлектуальная традыцыя распазнавання гэтага інтэлектуалізму. Вось менавіта тое, што існавала ўжо ў дачыненні да заходніх калоній, ніколі не існавала ў дачыненні да калоній расійскіх і расійскага каланіялізму ў прынцыпе. Прынята было засяроджваць увагу на былых калоніях захаду. Сама Расія фармавала некаланіяльны вобраз расійскай культуры, то бок яны настойліва паўтаралі, што яны некаланіяльныя, і, в прынцыпе, гэтая думка доўгі час прыжывалася. Чытач заходняй літаратуры, у сваю чаргу, дзякуючы менавіта такой ужо распрацаванай і устойлівай традыцыі распазнавання гэтага каланіялізму, мае падвышаную чуйнасць да прысутнасці ў мастацкіх тэкстах апасродкаваных тэхнікаў улады, чаго, зноў-такі, не мае чытач расійскай літаратуры. Ну і апошняя прычына, якую Томпсон фармулюе, не бралася пад увагу заангажаванасць царскіх і савецкіх уладаў у такіх жа самых каланіяльных праектах. І таксама Томпсон звяртае ўвагу на тое, што існавала цэлае лобі, існуе таксама, якое адмаўляе ў усталяванні гэтай традыцыі погляду на, нават не усталяванне традыцыі, а ўвогуле ў гэтых саміх прымяненні гэтых практык погляду на корпус расійскіх тэкстаў як такіх, якія ствараюць і транслююць у свет каланіяльнай практыкі. Далей Томпсон паказвае, што існуе разбірае розныя аспекты, паводле якіх гэтыя каланіялізмы заходнія і ўсходнія адрозніваліся. Напрыклад, тэрытарыяльны аспект. У выпадку з Еўропай мы маем там вялікую адлегласць паміж калоніямі Еўропы і метраполіяй. Часцей за ўсё гэта былі заморскія краіны. У Расіі вось менавіта набліжанасць калоній да уласных земляў Расіі зблытвала заўсёды і не дазваляла зразумець тое, пра што Ігор казаў, што гэта ўсё белыя людзі, што гэта ўсё вельмі часта блізкія культуры, часта нейкая агульная гісторыя, што замыльвала гэты погляд, замыльвала гэтую оптыку. Далей адбылася трансфармацыя расійскай імперыі ў Савецкі Саюз, і такім чынам таксама адбывалася зацямненне сутнасці. Потым Савецкі Саюз ператварыўся ў Расійскую Федэрацыю, нібыта зноў новае ўтварэнне, новая дзяржава, але па сутнасці все тыя ж самыя практыкі пераймаліся кожнай новай дзяржавай, хаця яна адмаўляла свайго папярэдніка, тым не менш гэтая дзяржава пераймала і оптыку, і гэтыя практыкі. Расійская дзяржава пашыралася праз серыі войнаў, анексій і дыпламатычных манёўраў, але сутнасць усё тая ж. Прылегласць калоній да метраполіі прыхоўвала як у свядомасці расійцаў, так і замежнікаў сапраўдную сутнасць стасункаў. А было прынята лічыць, што калоніі заўсёды тэрытарыяльна аддаленыя ад метраполіі, і іх захоп вымагае нейкіх спецыяльных заморскіх экспедыцый. Таксама Томпсон звяртае ўвагу, што была вялікая блытаніна з назвай Russian, якое, акрамя гэтай тэрытарыяльнай заблытанасці, ёсць яшчэ і лінгвістычная. Тое, чаму я толькі што казала расійцы, расійская, мы спецыяльна пры перакладзе з рэдактарам выбралі гэтыя формы, каб менавіта адрозніваць ад рускага, таму што, як мы ведаем, што руская мова, гэта ў дачыненні да нашай мовы ўжывалася слова, гэты панятак, толькі ў нейкі момант ён стаў прыўлашчаны Расіі, і нават Томпсон апісвае, што адбылося гэтае прыўлашчанне з увагі на тое, што гэта быў вельмі класны брэнд руская мова, то бок такі распрацаваны папулярны брэнд, і яны проста сталі сваю мову раптам называць рускай замест маскоўскай, якая насамрэч гэтая назва на той момант існавала. І вось грэбаванне гэтымі адрозненнямі раўназначнае падтрымцы практыка расійскага каланіялізму, накіраваных на пазбаўленне іншым народам і этнічных групаў уласных назоваў.
Як ірландцы не ангельцы, хоць яны былі часткай брытанскай імперыі, так башкіры і дагестанцы не з'яўляюцца Russian, расійцамі, нягледзячы на тое, што уваходзяць у Russian Federation. Ніводная з еўрапейскіх моваў не выключэнне славянскіх, за выключэннем са славянскіх не розніць словаў рускіх і расійскі, альбо паняткаў Русь, Расія і Маскоўская дзяржава. Далей Томпсон праводзіць спецыфічныя адрозненні паміж размеркаваннем веды і ўлады паміж метраполіяй і перыферыяй у выпадку з заходнім і ўсходнімі каланіялізмамі. У выпадку з заходнім каланіялізмам мы сутыкаемся з тым, што канцэнтраванне веды і ўлады ў метраполіі адбывалася, і ў гэтым сярод іншага былі прэтэнзіі метраполіі на дамінаванне над калоніямі. Індусы хоць і ставіліся да брытанцаў як да ворагаў, але ўсё ж няхай і неахвотна прызнавалі іх цывілізацыйную перавагу. Хаця тут таксама я б яшчэ паставіла пытанне з увагі на вялікую гісторыю індусаў. А калі мы кажам пра расійскі каланіялізм, усходні каланіялізм, то Томпсон звяртае ўвагу, што тут была толькі ўлада, не аб'яднанне ўлады і веды, што народы з заходніх і паўднёва-заходніх абшараў расійскай імперыі ў цывілізацыйным плане ўспрымалі сябе вышэй за метраполію. Мы ведаем, што ў нас раней, чым у Расіі, чым у маскоўскай дзяржаве з'явілася кніга друкавання, часта вельмі менавіта веды ў маскоўскую дзяржаву прыходзілі праз гэтыя заходнія калоніі. І ў некаторых частках імперыі падуладныя з пагардай глядзелі на імперыяліста. Таксама Томпсон кажа пра тое, што ёсць розны характар у гэтых каланіялізмаў. Расійскі цэнтрабежны, у той час як заходні аб'яднаўчы, ён узбаўняў калоніі. Тацяна, я баюся, што гэта ўжо спойлер, як цяпер кажуць. Да? Вот, як бы, што ты раскажаш всю кнігу, не абавязкова будзе яе потым чытаць. Як бы, добра, я тады перадаю табе слова. То есть тут трэба пакінуць нейкую інтрыгу такую і сорі, што я перарваў. Все нормально, все нормально. Я сапраўды, але я расказваю толькі маленькую частку. Я магу сваё апраўданне сказаць, я тады закончу з гэтым розным характарам і тады, напэўна, спынюся на нейкіх высновах. Масква не зрабіла агульнай жыццяздольнай культурнай прасторы для тэрыторый і нацый, у дачыненні да якіх усталёўвала дамінацыю. У той час, як ангельцы спачатку інтэгравалі сваю мову на брытанскіх выспах, а потым зрабілі яе лінгва франка свету. Ну, а пасля таго, як імперыя сышла з калоній ангельскіх, то ангельская мова там засталася. А у выпадку з Расіі, напрыклад, вяртанне адбывалася практычна ва ўсіх краінах вяртанне да сваіх моваў і нават адмова ад кірылічнага алфавіту ў выпадку з Казахстанам. Ну і расійскі каланіялізм трымаўся на вайскоўцах і зброі, а не на ідэях і каланістах. У той час, як заходні імперыялізм прапаноўваў нацыянальным элітам усё багацце еўрапейскіх інтэлектуальных культурных традыцый. І культура калоніі у вялікай ступені ўплывала на метраполію. Тады вот я закончу са спойлерамі і, можа быць, некалькі высноваў, што Томпсон не абвяргае і не аспрэчвае вартасці расійскай літаратуры і не кажа пра тое, што гэтая літаратура, што гэты корпус тэкстаў не мае вартасці, а наадварот, даследуе тое, як шэдэўры расійскай літаратуры працавалі на самасцвярджэнні імперыі і ўмацоўвалі гэтую расійскую версію самаўспрыняцця. Гаворыць пра тое, што англамоўныя трактоўкі расійскай літаратуры абмінаюць праблему расійскага каланіялізму і агрэсіўнага нацыяналізму. І паказвае, як расійскія пісьменнікі выкарыстоўвалі сваё прывілеяванае становішча, прабачце, выразнікаў ідэалогіі магутнай імперыі дзеля выцяснення іншых дыскурсаў і тыя спосабы, якімі яны навязвалі карціну света чытачам расійскай літаратуры не толькі ў сваёй краіне, але і за яе межамі. Ну і калі так працягваць як бы гэтую інтрыгу вярнуцца, вот вы бачыце, што вельмі сур'ёзная акадэмічная прадукцыя. То есть не ідэалогія, не агітка, скажем, не памфлет, а сур'ёзнае даследаванне, вот як бы на самым топе, на самым мейнстріме заходняй тэоріі, калі можна так сказаць. Паўстае пытанне, за што ж Томпсон крытыкавалі і чаму яе не прынялі. Часткова гэтая крытыка была слушнай і абгрунтаванай. Томпсон не выхаваная на расійскай культуры
яна як бы далёкая ад тых аб'ектаў, якія яна апісвае. І яна робіць шмат такіх як бы дробных памылак, нейкіх недакладнасцяў, як бы гістарычных, літаратуразнаўчых, кантэкстуальных, і крытыкі яе просто паказваюць: ага, вот глядзіце, вот тут не так, як бы тут вы не так зразумелі. І калі гэтага ўсяго збіраецца дастаткова вялікая торбачка, можна сказаць, што ага, вот як бы чалавек некампетэнтны. Насамрэч, кніга Томпсон зусім не пра дробязі і не вот пра кантэкстуальныя нейкія значэнні расійскай літаратуры і не пра тое, каб кагосьці паругаць. Вот тут я вярнуся на ідэю посткаланіяльнасці в адрозненне ад антыкаланіяльных нейкіх стратэгіяў. Антыкаланіяльнасць, як бы гэта лабавое сутыкненне. Гэта, умоўна кажучы, русіфікаваны, замяніць там ангельскую на ірландскую, там расійскую на беларускую ці украінскую і так далей, і так далей. Посткаланіяльнасць пачынаецца з таго моманта, калі мы разумеем, што рэальнасць не дазваляе нам як бы вот такіх простых, банальных, лінейных адказаў. Калі мы спрабуем перайграць каланізатара ці там як бы імперскую веду на яе ўласнай тэрыторыі. Калі мы гаворым, што не насупраць, а насустрач. То есть індусы, напрыклад, як зрабілі? Яны сказалі, што окей, нас англізавалі, у нас ангельская мова другая родная, мы не будзем адмаўляцца ад ангельскай мовы, а будзем як бы скарыстоўваць яе інструмент, дэканструюючы вот гэтую веду. Калі як бы посткаланіяльнасць дапасаваць да беларускай як бы і расійскай, беларускай, украінскай сітуацыі, то яна значыць не замяніць просто там расійскую мову беларускай, а значыць разуменне таго, што мы можам працаваць з 2, 3, 4 мовамі. І гэта можа быць нашай як бы вялікай перавагай, што супрацьстаянне, умоўна кажучы, вот гэтых заходніх, скажем, былых рэспублік імперскаму цэнтру, нам даюць знакі, правда, я не зусім разумею, якія, вот так. Закругляцца, 5 хвілінаў, да? Да, это важно просто вот обозначить, што посткаланіяльнасць – гэта зусім іншая ідэя супрацьстаяння. Это як бы ідэя скарыстаць, вот паддацца, вот як на ўсходзе часам бывае, да, то есть, да, мы русіфікаваныя. Расійская мова для нас знаёмая з дзяцінства, і мы гаворым без акцэнта, і разумеем вот все гэтыя цёмныя закуткі нашых усходніх суседзяў нават яшчэ лепш, чым часам яны. Мы не будем спрабаваць все гэта забыць. Наадварот, мы скарыстаем гэта як інструмент, як зброю. Мы скарыстаем гэта як інструмент для пабудовы саміх сябе. І мы будем як бы займаць месца з 2 бакоў барыкады. Можа быць, не зусім адэкватны прыклад, але тым не менш вельмі адэкватны. І тады, напрыклад, в беларускай літаратуры з'яўляецца Віктор Марціновіч, альбо Бахаревіч, якія пішуць з 2 бакоў, якія там ствараюць тэксты і па-расейску, але пры гэтым настойваюць, што гэта беларуская літаратура і як бы беларускія тэксты. І насамрэч як бы мы вламываемся вот як бы з гэтым посткаланіялізмам в абсалютна прыгожую фантастычную карцінку, дзе мы не убогія і замкнутыя, да? А дзе мы 3-4-моўныя, нам адкрытыя традыцыі суседзяў і адкрытыя як на захад, так і на ўсход. І я спадзяюся, Тацяна. Так, я тады працягну гэтую думку, што сапраўды тут ёсць недакладнасці ў гэтай кнізе, але яны абсалютна не маюць нічога агульнага з падыходам самім, які мае права на існаванне ў дачыненні да расійскай літаратуры. І на мой погляд, гэтая кніга, гэта такая першая ластаўка павінна быць, якая, па-першае, легітымізуе такі падыход, вось чаму нададзена дастаткова шмат месца ў кнізе.
а па-другое, што мы ўсе са значна лепшым веданнем кантэкста і адчуваннем гэтага кантэкста можам проста навучыцца глядзець на нашу рэальнасць, калі наша вока ўжо будзе больш прывычнае да гэтай оптыкі, калі яно будзе разумець, якія рэчы там трэба выхопліваць, то гэта фактычна для нас павінен быць пачатак нашых уласных даследаванняў з нашай ужо перспектывы расійскіх тэкстаў у тым ліку, таму што расійскія тэксты не таму, што яны там злыдні, а таму што яны нас каланіялізавалі. Ну і я бы сказаў ужо на сканчэнне сваёй часткі, да, што як бы гэтая кніга Томпсон, яна адкрыла скрыню Пандоры, і пасля яе пачалі з'яўляцца першашараговыя як бы шыкоўныя праекты і тэксты. Ну, напрыклад, канцэпцыя Александра Эткінда, вядомага расійскага літаратуразнаўца, культуролага. На той час ён быў оксфордскі прафесар, і ён выйграў $2 мільёна гуманітарнага гранта на стварэнне расійскай канцэпцыі посткаланіяльнага развіцця, і з'явілася яго кніга пра ўнутраную каланізацыю, і там як бы праект. Это раз. Гэта жывы, і Томпсон жывая, і Эткінд жывы, прафесор, правда, ўжо в Італіі. Пасля з'явілася кніга Тімаці Снайдера пра ўжо тутэйшыя традыцыі. Яна таксама перакладзена на беларускую мову і на украінскую, як яна называецца, нацыі, да, як бы вот якраз пра Беларусь, Украіна, Польшу, вот это вот Рэч Пасполітую, это з внутранай перспектывы. Сергій Плохі паехаў у Гарвард і там стаў прафесарам гэтага інстытута украінскіх даследаванняў, і ягоныя даследаванні генеалогіі імперіі таксама в мейнстріме, да, як бы. То есть насамрэч абсалютна фантастычная, прыгожая, інтэлектуальная, акадэмічная традыцыя з гульнёй ідэяй, якая, на жаль, в Беларусі незнаёмая, ну, хаця б таму, што все тыя людзі, якія маглі бы выкладаць гэта студэнтам, яны зволеныя з усіх універсітэтаў. І з хорошых, і з плохіх. Сорі за прыватныя ўспаміны. Ну, але ёсць беларускі калегіум, у межах якога, я думаю, можна гэтыя рэчы спасцігнуць. І зараз адбываецца новы набор, наколькі я разумею, так, у калегію? Можна пра гэта таксама сказаць, і вось зацікаўленым. Ну, гэта хвілінка рэкламы, што вот мы будзем спрабаваць у беларускім калегіуме узнаўляць як бы гэтыя лакуны і гаварыць пра тое, што адбываецца зараз в рэальнай Беларусі і в рэальным, ну, вот акадэмічным, інтэлектуальным свеце Европы, там, як бы, і всяго света. Тацяна. Я так смела сказала пра задаванне пытанняў на самом пачатку, і сама ж гэта все страшна зацягнула, а ўжо нам не проста паказваюць знакі, а нас уже як бы насамрэч нам трэба заканчваць. Я думаю, што мы будзем вельмі рады адказаць на пытанні у кулуарах, альбо вы сапраўды можаце запісацца ў калегіум і захвочваць таксама набываць кнігу на стэндзе акадэмкнігі. Ну, в кулуарах мы даступны, я думаю, гэта самая реальное такое, і прабачымся перад Алексеем Ластовскім і Валентинам Васильевичем, якія дарма чакалі, што мы ім будзем званіць і пытацца іхняго меркавання, а мы самі вот все праговорили, да? То есть, ну, так бывае, але гэта паказчык таго, што тэма гарячая і, ну, вот такая жывая, да, што вот хочацца гаварыць, спрачацца, абмяркоўваць, і гэта в самай сэрцавіне беларускага жыцця і беларускай рэвалюцыі, якая незразумелая без посткаланіяльнай тэорыі. Ну і рэдактарам кнігі, я павінна сказаць, быў Валентина Кудовіш. У мяне на сёння ёсць эпітімія, я дапісваю ад рукі рэдактара кнігі, таму што пры вёрстцы некуды гэта інфармацыя знікла. Так што калі вы раптам пабачыце кнігу без дапіску, ведаеце, што рэдактар быў Валентина Кудовіш, але, здаецца, я стараюся на ўсіх асобніках гэта дапісаць. Ну, жартую, канешне, ад рукі, канешне, дапісваю, але можна жартаваць, што гэта форма ягонай адсутнасці, якую ён сам сабе абраў у тым ліку. Дзякуй вялікі за ўвагу.